Як скончыўся скандал з узбекскімі работнікамі? Чым тут здзівіў Лукашенка, а таксама якія праблемы абяцаюць беларусам Рыгор Азаронак і яго калегі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Імкліва працягвае развівацца скандальная сітуацыя вакол узбекскіх працоўных мігрантаў у Беларусі, якія адмовіліся працаваць за $500 і папрасілі забраць іх назад ва Узбекістан. Цяпер з'явіўся новы відэазварот, у якім ужо сцвярджаецца, што ўсё вельмі добра. На відэа мужчына ў тым жа бела-блакітным касцюме звяртаецца з просьбай перастаць распаўсюджваць мінулы запіс, які разышоўся па сацыяльных сетках. Мужчына кажа, што тое відэа варта адусюль выдаліць, бо узбекам ужо нібыта прапанавалі новую працу, якая іх цалкам задавальняе. Цытата. «Цяпер мы заключылі дамову на заробак у $700. Кватэра і абед бясплатна». Канец цытаты. Паводле слоў мужчыны, на такіх умовах узбекскія работнікі гатовыя працаваць і ўжо рыхтуюцца прайсці медкамісію. А ў сюжэце, які экстрана знялі на наваполацкім тэлебачанні, узбекскія мужчыны расказваюць пра цёплы прыём, добрае жыллё ў інтэрнаце і называюць заробак ужо ў $850. Там жа рабочыя кажуць, што іх кормяць 3 разы на дзень і нават замацавалі за імі таксі, а праблем ніякіх няма. Таксама на ўсю гэтую сітуацыю адрэагавала агенцтва міграцыі Узбекістана. Там паведамілі, што правяраюць абставіны на месцы, і калі высветліцца, што працадаўца не выконвае умовы працоўнай дамовы, то работнікам прапануюць іншыя вакансіі. Пры гэтым ва ўзбекскім ведамстве удакладнілі адзін цікавы момант. Аказваецца, што згодна з умовамі праекта сярэднемесячная зарплата запрошаных работнікаў павінна была быць значна большай, чым гаворыцца цяпер. Першапачаткова узбекаў запрашалі ў Беларусь на заробак у $900 000, а ў асобных выпадках выплаты мусілі даходзіць нават і да 1200. Афіцыйны беларускі бок у сваю чаргу наконт гэтай скандальнай сітуацыі упарта захоўвае цішыню. Ад чыноўнікаў няма ніякіх каментарыяў, а Лукашенка дык і ўвогуле маўчыць і нідзе не з'яўляецца аж на другі дзень запар. І такая яго адсутнасць выглядае трохі дзіўна. Але апошнім часам у крызісныя моманты Лукашенка ўсё часцей выбірае стратэгію схавацца і перачакаць. Затое не хаваюцца і не чакаюць яго прапагандысты. Напрыклад, Рыгор Азаронак спачатку назваў сітуацыю дробным касяком і паведаміў, што праблем ніякіх няма і ўвогуле тыя $500 на рукі узбекам і абяцалі. Але калі падняўся розгалас, то прапагандыст крыху падкарэктаваў сваю пазіцыю. Цяпер ён ужо кажа, што ва ўсім вінаватыя дрэнныя мясцовыя чыноўнікі і прыватнікі, якія такім чынам падставілі добрага Лукашэнку. У выніку адзіным чыноўнікам, які загаварыў пра мігрантаў, стаў міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. Ён прыехаў у Віцебск, дзе правёў спецыяльную сустрэчу з мясцовай міліцыяй. Прычым асобна падкрэсліваецца, што гэтая нарада была прысвечаная аспектам знаходжання ў Беларусі грамадзян Узбекістана. Вось цытата Кубракова. «Наша задача – аказаць гасцям усю неабходную дапамогу, ад рэгістрацыі да паўнавартаснай адаптацыі ў Беларусі. Бо людзі прыехалі ў іншую краіну і ёсць розніца ў менталітэце. Трэба ставіцца да гэтага з разуменнем, даступна і падрабязна тлумачыць асаблівасці нашага заканадаўства». Канец цытаты. Таксама Кубракоў паведаміў, што ўсе прыехаўшыя работнікі ўжо размеркаваныя па прадпрыемствах і арганізацыях Віцебскай вобласці, у першую чаргу ў аграпрамысловай сферы. Акрамя таго, стала вядома, што паводле дамоўленасцяў Мірзіёева з Лукашэнкам, толькі на першым этапе ў Беларусь прыбудзе яшчэ 1100 працоўных мігрантаў з Узбекістана. Яны будуць працаваць на 13 прадпрыемствах, а з верасня пастаяннай працай на Віцебшчыне плануецца штомесяц забяспечваць 500 жыхароў Андыжанскай вобласці. Увогуле, Віцебская вобласць будзе адной з галоўных для выкарыстання працоўных мігрантаў. Акрамя таго, Лукашенка асабіста натхняў узбекаў засяляць апусцелую Магілёўшчыну. Маўляў, зямля там добрая, а вось людзей катастрафічна не хапае. Мінус 70 000 беларусаў кожны год і дзіўныя планы Лукашэнкі. Журналісты партала «Зеркала» пагаварылі з эканамістам Львом Львоўскім пра сітуацыю з працоўнымі мігрантамі, кадравы крызіс і дзеянні ўлады. І высветліліся адразу некалькі вельмі важных момантаў. У якасці прычын таго, што адбываецца, Львоўскі называе 2 галоўныя фактары. Першы – гэта эміграцыя, усплёск якой адбыўся праз рэпрэсіі і вайну. А вось другі – гэта дэмаграфія. Прасцей кажучы,
Шматгадовыя праблемы з нараджальнасцю прывялі да таго, што насельніцтва і так хутка памяншаецца ў цэлым, а працаздольнае насельніцтва скарачаецца яшчэ хутчэй. То бок, калі б нават у Беларусі ўсё было спакойна і не было ніякай эміграцыі, то кожны год наша эканоміка ўсё роўна не далічвалася б каля 70 тысяч работнікаў. Таму, запрашаючы да нас працоўных мігрантаў, Лукашенко ў тэорыі робіць усё як бы і лагічна, але вось да рэалізацыі яго ідэй на практыцы ёсць вялікія пытанні, бо ён, як звычайна, прыдумаў сабе нейкую утопію – прывесці адным момантам 200 тысяч хоць пакістанцаў, хоць узбекаў і, маўляў, тады адразу ўсё наладзіцца. Але ж гэта так не працуе, і для камфортнага жыцця замежнікаў патрэбныя іх дыаспоры, якія фарміруюцца гадамі, і высілкі па асіміляцыі прыехаўшых з боку дзяржавы. Банальны момант. Калі чакаеш, што ў Беларусі будуць працаваць сотні тысяч мусульман з усходу, то для іх трэба пабудаваць мячэці і арганізаваць моўныя курсы. У выніку Львоўскі адзначае яшчэ два цікавыя моманты. Першы – гэта тое, што сур'ёзныя дэмаграфічныя праблемы ёсць і ў іншых краінах, у тым ліку і заходніх. І яны ў любы момант могуць уключыцца ў гэтую барацьбу за працоўных мігрантаў, пераманьваючы да сябе спецыялістаў з Беларусі. Прасцей кажучы, у такім выпадку атрымаецца дзіўны карагод перасяленцаў, бо беларусы паедуць працаваць ва ўмоўную Польшчу, а на радзіме іх будуць замяняць, напрыклад, тымі ж узбекамі. Другі ж момант – гэта выкарыстанне ўладамі ўнутраных рэсурсаў для пераадолення кадравага крызісу. І тут Львоўскі агучвае нечаканае рашэнне. Трэба звярнуць увагу на працяглы дэкрэтны адпачынак беларускіх жанчын і прапанаваць ім нейкія асаблівыя ўмовы, каб маладыя маці хутчэй вярталіся на рынак працы. Што да станоўчых мер, якія ўжо прынялі чыноўнікі, то тут Львоўскі адзначае зняцце абмежаванняў па пенсіях для тых, хто працягвае працаваць на заслужаным адпачынку. У Беларусі знішчаюць усё беларускае, бо яно падабаецца беларусам. Такую выснову можна зрабіць з апошняга эфіру ўсё таго ж Рыгора Азаронка і яго калегі па прапагандзе і дэпутатам Вадзімам Гігіным. Справа ў тым, што нядаўна адна за адною закрыліся некалькі крамаў, якія прадавалі вопратку і сувеніры з нацыянальнай сімволікай, а таксама без дай прычыны быў адменены гістарычны фестываль «Наш Грунвальд». І цяпер Гігін з Азаронкам радасна пакпілі з гэтага ўсяго, падкрэсліўшы, што яны сочаць за любой праявай падобнай нацыянальнай свядомасці і за салодай будуць усё гэта душыць. Азаронак кажа, што яму не лянота пастаянна маніторыць інтэрнэт у пошуках падобнай крамолы, а Гігін у сваю чаргу пагражае, цытата, «паганай мятлой вымесці ўсю гэтую нацыяналістычную заразу». Але адметна, што па гэтых пагрозах добра бачна, што самі лукашэнкаўцы лічаць, што ўсё беларускае аўтаматычна азначае антылукашэнкаўскае, але па такой логіцы і ўсё лукашэнкаўскае ёсць антыбеларускае. Але гэтых аматараў рускага свету і настальгіі па Савецкім Саюзе такі нюанс не тое, што не цікавіць, а абсалютна іх задавальняе. Пакуль Азаронак перажывае пра узбекаў і крамы, іншыя прапагандысты заклікаюць заблакаваць у Беларусі папулярныя сацыяльныя сеткі і пачаць строга караць народ. Гаворка ідзе ў першую чаргу пра TikTok і тэкставую сацыяльную сетку Threads, якая з'явілася нядаўна, але ўжо стала адной з самых папулярных у нашай краіне. Ну а заблакаваць іх хочуць таму, што ў гэтых сацыяльных сетках з'яўляецца надта шмат скаргаў. Маўляў, дзяржаўным органам і прапагандысцкім рэсурсам шмат дакучаюць беларускія грамадзяне, якія, страціўшы надзею вырашыць свае праблемы з варотамі ў розныя кампетэнтныя установы, спрабуюць звярнуць на іх увагу шырокай грамадскасці праз сацыяльныя сеткі. Ужо ёсць ідэі, як змагацца з такой людской актыўнасцю. І тут улады могуць альбо перакрыць гэтыя каналы камунікацыі, альбо зарабіць карыстанне імі небяспечным. Напрыклад, прапануецца ўвесці як мінімум адміністрацыйную адказнасць за хлусню і недаставернасць у пастах. Ці гэтая ідэя належыць самім прапагандыстам, ці яна спушчаная зверху і цяпер народ рыхтуюць да будучых блакіровак, пакуль што не ясна. Але адметна, што адпаведны артыкул, які спачатку з'явіўся ў Мінскай праўдзе, сінхронна перадрукавалі амаль усе раённыя газеты Мінскай вобласці. Былы міністр культуры Руслан Чарнецкі знайшоў сабе падпрацоўку. Новай высокай пасады яму пакуль што не далі. І гэта, дарэчы, намякае на тое, што Лукашенко ў выніку быў не вельмі задаволены працай былога акцёра. Таму пасля таго, як Чарнецкаму указалі на дзверы ў Мінкульце, ён працягваў выступаць на сцэне тэатра імя Максіма Горкага, дзе ён рэгулярна граў у спектаклях і будучы міністрам. Цяпер жа Чарнецкага паклікалі быць вядучым новага трэвел-шоу з назвай «Нам па пуці» на тэлеканале АНТ.
У ім былы міністр будзе паказваць вандроўкі па Беларусі. У інстаграме апублікавалі фота са здымак шоу, якія праходзілі 15 ліпеня ў гродзенскім цэнтры рамёстваў спадчына, дзе экс-чыноўніку паказвалі, як робяцца рушнікі. І тут цікава, куды далей завярне кар'ера адданага лукашэнкаўца, бо зорным акцёрам яго назваць нельга, ды і чыноўніка з яго не атрымалася. Ды і ўвогуле падчас сваёй працы ў Мінкульце Чарнецкі паспеў нажыць ворагаў нават сярод тых артыстаў, якія гадамі спявалі оды Лукашэнку. Напрыклад, супраць яго публічна выступілі сёстры Груздзевы, і адбылося гэта пасля таго, як міністр выгнаў іх са сваёй прыёмнай як сабак. Зуб на Чарнецкага мела і спявачка Алёна Ланская. Тут, дарэчы, варта згадаць гісторыю, як Чарнецкі увогуле стаў міністрам. Як расказвалі нашы крыніцы, ён працаваў вядучым на розных дзяржаўных мерапрыемствах і карпаратывах з удзелам Лукашэнкі. Запомніўся яму і таму атрымаў пасаду, але ў выніку не пацягнуў. Пачалася уступная кампанія, і цяпер маладых беларусаў актыўна запрашаюць паступаць у Акадэмію нацыянальнай бяспекі, дзе рыхтуюць КДБшнікаў і іншых спецслужбістаў. Журналісты партала «Зеркала» пацікавіліся, каго туды возьмуць, што прапануюць і якія ёсць нюансы. Вучыцца ў гэтай акадэміі могуць грамадзяне Беларусі, у якіх за спінай агульная сярэдняя адукацыя, то бок 11 класаў школы, каледж, ліцэй альбо тэхнікум. Усе месцы бюджэтныя, платных няма, і навучанне толькі вочнае. З 2024 года абітурыентаў набіралі на 5 спецыяльнасцяў. Гэта псіхалогія ў забеспячэнні нацыянальнай бяспекі, фінансавы аналіз у забеспячэнні нацыянальнай бяспекі, інфармацыйна-аналітычныя сістэмы бяспекі, распрацоўка і адміністраванне сістэм бяспекі, а таксама прыкладная крыптаграфія. Вучыцца амаль на ўсіх спецыяльнасцях трэба 4 гады, і толькі будучых крыптографаў рыхтуюць 5. Сёлета дадалася яшчэ адна спецыяльнасць пад назвай «Забеспячэнне нацыянальнай бяспекі». Падрабязнасцяў пра яе няма, але вядома, што туды не бяруць дзяўчат. Будучаму КДБшніку трэба здаць фізічную падрыхтоўку. Гэта бег на 100 і 1000 метраў, а таксама мужчыны павінны пацягнуцца хаця б 6 разоў, а жанчыны адціснуцца ад падлогі столькі ж. Затым абітурыент павінен запоўніць анкету, адно з пытанняў якой гучыць наступным чынам. Ці падтрымліваюць бацькі вашае рашэнне паступаць у Акадэмію нацыянальнай бяспекі? Праўда, ці будуць для бацькоў наступствы, калі яны раптам супраць, ніхто не ведае. І калі паступленне выглядае адносна нескладаным, то вось кінуць вучобу будзе ўжо зусім няпроста. У першую чаргу праз фінансавы складнік, бо са студэнтаў у выпадку адлічэння будуць патрабаваць вялікую кампенсацыю. Яе памер залежыць ад курса і іншых абставінаў. Журналісты «Зеркала» знайшлі прынамсі 4 пастановы беларускіх судоў аб спагнанні сродкаў, затрачаных на навучанне, дзе пазоўнікам быў КДБ. Напрыклад, хлопца, якога выгналі з крыптаграфіі за непаспяховасць, абавязалі вярнуць грошы за вучобу, за забеспячэнне, а таксама дзяржпошліну, і сумарна атрымалася больш за 31 000 беларускіх рублёў. Іншы хлопец сам сышоў з 5-го курса па нежаданні працягваць вучобу і застаўся вінен дзяржаве амаль 70 000 беларускіх рублёў. Адметна, што гэтая акадэмія актыўна вядзе сацыяльныя сеткі і нават мае акаунты ў тиктоку, дзе публікуюцца відэа з навучэнцамі. Але усе будучыя КДБшнікі старанна хаваюць свае твары і ва ўсіх роліках здымаюцца ў масках і балаклавах. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.